І я пачаў чытаць нехта. І ў мяне жах, у мяне слёзы на вачах. І нашы вочы сустрэліся. І я зразумеў, ён будзе страляць. Было і страшна з аднаго боку, але з іншага боку настолькі была велічэзная падтрымка. Нам трэба ўзяць пад кантроль усю краіну праз сродкі масавай інфармацыі. Я маю да яго ненавісць з 1994 года. А калі я вораг для яго, ну што ж, гэта гонар. Той, хто здзейсніў злачынства, павінен быць пакараны. Лукашенко, што хочаш, можаш са мной рабіць. Я ад гэтага не адступлюся. 5 гадоў таму Беларусь апынулася на мяжы пераменаў. Падзеі жніўня 2020 сталі выпрабаваннем на вытрымку, годнасць і сумленне для мільёнаў. Але і сёння пытанні застаюцца. Што змянілася, што было страчана і што яшчэ можа быць дасягнута. Гэта размова – спроба зазірнуць у вочы таму, што перажылі, і ўсвядоміць, дзе мы цяпер. Асабістыя гісторыі, прынятыя рашэнні, няпростыя адказы. Усё гэта важна зафіксаваць, каб памятаць і рухацца далей. Павел Павлович, вось ужо мінула 5 гадоў, калі ў Беларусі здарыліся самыя масавыя пратэсты ў гісторыі. Што вы, як чалавек, памятаеце з той пары? Што найбольш уразіла вас? Гэта складаныя 5 гадоў. Я думаю, што самыя складаныя ў маім жыцці. Сапраўды, такога не было у мяне, але галоўнае, ці шкадуеш ты гэтых 5 гадоў? Не, абсалютна. Ні хвіліны, ні секунды. Ніколі ў мяне не было расчаравання і жалю ад таго, што я зрабіў у 2020 годзе. Фактычна, гэта ўжо унутры было, гэта ўжо наспявала. Тое, што павінна было адбыцца, і адбылася ў 2020. Я разумеў, нават у той дзень выбараў вечары я сказаў, мне запыталіся, ці пераможа Лукашенко, ці пераможа Ціханаўская, сказаў, што пераможа Ціханаўская, але. І вось гэтае але наступіла, гэтых 5 гадоў, мы не ведаем, колькі гадоў яшчэ будзе гэта адбывацца. Я памятаю той дзень, калі я пашоў на выбарчы участак, і я, выходзячы з яго, усе паказвалі белыя хустачкі, альбо там браслеты белага колеру. У мяне не было, але у мяне была белая кашуля. І хлопец, які сядзеў, лічыў галасы за Ціханаўскую, звярнуўся да мяне. Спадар Павел, ён пазнаў мяне. Я меў манжэт, белую кашулю, я яму паказаў. Ён усміхнуўся і кіўнуў галавой. Я памятаю гэты момант, калі я белую хустачку павязваў сваёй маці, якая, я ёй спецыяльна прывёз з вёскі, з дачы, каб яна пайшла прагаласаваць за Ціханаўскую. Гэты дзень заўсёды застанецца ў памяці, але тая атмасфера, якая ўжо была, якая атмасфера, як кіпеў Купалаўскі тэатр, да гэтага ўсё ішло. Я разумеў, што ўжо не будзе такой Беларусі, як яна была да 2020 года. А які момант для вас стаў самым беспаваротным? Што вы вырашылі, далей заставацца ў гэтай сістэме ўжо нельга? Ну, думкі зайсці былі заўсёды. І это абсалютна шчыра. Я нават насіў шмат гадоў, 10 гадоў, заяву на звальненне з Міністэрства замежных спраў, якую я падаў Уралу Латыпаву, віцэ-прэм'еру, міністру замежных спраў. У меня была такая заява, ён мяне вярнуў. Я ее насіў як сімвал, што мне было даволі цяжка. Гэта быў гандаль з сумленнем, я ў гэтым прызнаю, гэта мае асабістыя памылкі, мая асабістая адказнасць. Паваротным момантам быў той дзень, калі ўключылі інтэрнэт. Калі ў адзін момант раніцай, 5-6 гадзін, я не памятаю, якой гадзіне гэта было, тэлефон пачаў даваць сігналы, калі прыходзілі паведамленні. Нехты. І я пачаў чытаць нехта. І ў мяне жах, у мяне слёзы на вачах. Я тады даведаўся, што забілі Тарайкоўскага. Я зразумеў, што ў краіне дзеецца штосьці жудасна. І пазней радыё «Свабода», трансляцыя прамая з вуліц Мінска, ранішняя трансляцыя, я ехаў у Купалаўскі. І я ўжо сказаў маці, выязджаючы з дома, Ждановіч, што гэта пераломны дзень. Я буду прымаць рашэнне. Я прыехаў у Купалаўскі тэатр, паклікаў кіраўнічку, якая адказвала за літаратурны аддзел, за драматургію, папрасіў яе дапамагчы напісаць маё выступленне перад тэатрам. Але ўсё ж такі я напісаў яго сам. Выйшаў, і тады прыехалі нават сябры, знаёмыя журналісты, і прыйшоў кіраўнік з тачкама Купалаўскага тэатра і спытаўся: Павел Павлович, вы не будзеце супраць, калі іншыя калектывы тэатраў мінскіх, гэта было 12 тэатраў, прыйдуць падчас вашага выступлення, будуць стаяць за вамі.
Я сказаў, для мяне будзе гонар. Яны прыйшлі да Купалаўска і гэтае выступленне. Вось гэта быў пераломны момант, гэта інфармацыя, гэта жудасна. Я памятаю, што 9 я паехаў, я жыў у Ждановічах, і там на ўзвышэнні можна было пабачыць нават, як асвятляецца горад. І я бачыў узрывы гранат, як гэта ўсё грымела, трышчэла. Я пачаў званіць дыпламатам, сваім знаёмым паслам, дыпламатам за мяжу, па роумінгу, бо інтэрнэт не працаваў. І раскажыце мне, распавядзіце, што піша нехта, якая інфармацыя з вуліц. І гэта ўсё пачало накаплівацца. Я памятаю той момант, калі я ехаў з Купалаўскага тэатра ў першыя дні, і ўжо адчэплены быў цэнтр Мінска, і чалавек у такой чорнай вопратцы, вайсковай вопратцы, я выязджаў з Купалаўскага у белай кашулі, і на мне быў гальштук, крават, і ён паглядзеў на мяне такімі вачыма, а ў яго была зброя ў руках. І ў гэты момант нашы вочы сустрэліся. І я зразумеў, калі я зраблю нейкі недарэчны крок, рух, нават з рулём, ён будзе страляць. Гэта была жахлівая такая сітуацыя. Чаму я ездзіў нават у гальштуку, у белай кашулі? Ну, каб паказаць, што нібы я афіцыйная асоба, што страляць не трэба, да? Гэта такая была перасцярога, можа, ад нейкіх несправакаваных мною супрацьдзеянняў з боку тых сілавікоў. У 20-м вы прынялі рашэнне далучыцца да каардынацыйнай рады. Тады здавалася, што Лукашенка сапраўды вось-вось гатовы сесці за стол перамоваў. Але ж ніякага круглага стола не адбылося. Чаго ж, на вашу думку, не хапіла ў 20-м годзе? Чаму чыноўнікі не перайшлі на бок народа? Мне таксама узгадваецца, як купалаўцы рэпеціравалі разам са мной маю эвакуацыю з Купалаўскага тэатра. Вось ведаеце, калі ты разумееш, сколькі людзей цябе падтрымліваецца, гэта больш, чым шчасце. Гэта сапраўды настолькі важна. Я хацеў бы кожнаму і кожнай пажадаць, чтобы в вашым жыцці так было. Я перакананы, што глядзіць гэты матэрыял, ён менавіта мае свае асабістыя гісторыі. Але купалаўцы нават паказалі мне маршрут, як мы будзем вас эвакуаваць, калі прыйдуць вас арыштоўваць. Яны пачалі, арганізавалі ахову каля майго кабінета, а пазней, калі мяне звольнілі, нават ночылі са мной у маім доме ў Ждановічах. Гэта было проста штосьці. Было і страшна, з аднаго боку, але з іншага боку настолькі была велічэзная падтрымка і адначасова разуменне таго, што ты бярэш нейкую адказнасць і ты не разумееш, што з гэтай адказнасцю зрабіць. Ты можаш зрабіць памылку, ты можаш штосьці не дарабіць і гэтак далей. Гэта было вельмі складана. Каардынацыйная рада, я памятаю першую сустрэчу з Марыяй Калеснікавай. Яна тады менавіта звярнулася з прапановай, каб я ўвайшоў у каардынацыйную раду. Мы сустрэліся, у нас была размова. Пазней мы ўжо сустрэліся на мітынгу 16 жніўня, павіталіся, і я даў адказ станоўчы, што так я ўвайду ў каардынацыйную раду. Лукашенко ніколі не быў гатовы да дыялогу. Трэба зразумець, ён не гатовы ні сёння, не будзе гатовы заўтра. Гэта такой персанаж, які ніколі не гатовы размаўляць з людзьмі, якія маюць іншы пункт гледжання, іншы падыход. Ён, таму яго і называюць дыктатарам і аўтакратам. Ёсць толькі адно меркаванне, і яно слушнае. Ёсць другой пункт. Калі яно не слушнае, глядзі пункт першы. Яно заўсёды слушнае. Ён ніколі не будзе размаўляць з грамадствам. Гэта ўсё хлуслівыя пасажы, падыходы, калі ён кажа, я чую грамадства, я падтрымлю, я раблю ў інтарэсах грамадства. Ён робіць усё толькі у сваіх персанальных асабістых інтарэсах захавання узурпацыі улады. Бо улада гэта для яго ўсё, жыццё. Ну, да гэтага дадаецца яшчэ велічэзныя грошы, які ён скраў у беларускага народа. Адвечнае пытанне, якое задаюць на працягу гэтых 5 гадоў. Чаго ж усё-такі не хапіла ў 20-м годзе? І ці магчыма было штосьці зрабіць так, каб перамагчы? Ці это апрыёры было немагчыма? Пайшла б Расія і так далей. Гэта было магчыма, я думаю. Ну, гэта ўсё, хаця гісторыя, ну, было, не было, гэта вельмі цяжка ацэніць. Я думаю, у той момант, я памятаю, калі мы выходзілі на мітынгі, да, кожную нядзелю, і нас было столькі людзей, нас было так шмат, то падавалася, ну, у нас моц, за намі ўся краіна, мы зможам перамагчы. І калі я шоў сярод людзей, я быў перакананы у гэты момант, што ёсць людзі, якія кіруюць гэтай калонай людзей, якія ведаюць, што рабіць.
І я бачыў гэтай памылкі. Калі мы ішлі па праспекту, гэта вуліца Леніна і перад праспектам, і трэба было паварочваць налева, гэта ў бок, там, дзе знаходзіцца Макаёнка Белтэрадыокампанія, ці далей там да галоўнага офіса Белтэрадыокампанії, альбо направа да дому ўрада. Як былы чалец ўрада, я разумеў, да ўраду нема сэнсу хадзіць. Там нема ўраду. Туды нам не ўдасца прарвацца. Нам трэба браць пад кантроль тэлебачанне. І я прасіў, я голасна казаў, паверніце налева, ідзем да тэлебачання. Нам трэба ўзяць пад кантроль усю краіну праз сродкі масавай інфармацыі. І калона павернула направа, да дому ўрада. І гэта было бессэнсоўна. Але гэта маё было такое меркаванне. А ўжо сёння, аналізуючы, я разумеў, Лукашенко зрабіў прэвентыўныя захады. Усіх лідараў, дасведчаных лідараў па арганізацыі акцый пратэста ён пасадзіў у турмы. Яны бы ведалі і разумелі, што рабіць. У гэтым я перакананы. Я не здымаю адказ за сябе. Вось сёння б мне сказалі, што б ты рабіў у гэты момант? Да, я бы паспрабаваў. Да, я бы спрабаваў, можа, неяк дакрычацца, дагрукацца, можа, да тых, хто ў той момант меў большы ўплыў, што трэба рабіць так. Можа, гэта была мая памылка. Не было досведа таксама так. Але Лукашенко рабіў гэтыя прэвентыўныя захады, на жаль. А ў вас асабіста па адчуваннях быў нейкі страх? Можа, адчувалі за сабой якое сачэнне ці спробы затрымання? Ніколі ў сваім жыцці я не меў столькі аховы, як у жніўні 2020 года. За мной хадзілі, пільнавалі мой дом, ездзіла 2 аўтамабіля. Я не ведаю, чаму ў той момант Лукашенко не даў загаду мяне затрымаць. Я памятаю, як Вакульчык накіраваў да мяне, старшыня КДБ ў той час, парламенцёра, каб дамовіцца са мной. Гэта быў высокапастаўлены афіцэр узроўня начальніка ўправлення камітэта дзяржаўнай бяспекі. Мы сустрэліся каля штаба Віктара Бабарыкі, і я адмовіўся у дамоўленасці з імі. Яны сказалі, яны просяць, каб я не крытыкаваў публічна Лукашенка. Я сказаў негатыўна. І гэты чалавек, які ведаў мяне раней, ён сказаў, я так і сказаў старшыні КДБ, што златушка нам не ўдасца дамовіцца. Я памятаю, як амбасадары ў гэты крытычны момант прапанавалі мне фактычна дыпламатычны імунітэт пад дахам іх рэзідэнцыі. Я ночыў у амбасадараў 2 еўрапейскіх краін. Памятаю, як амбасадарка адной краіны вводзіла мяне з паседжання карацыйнай рады, калі стаялі гэтыя варанкі і чакалі, што мяне затрымаюць. Але яна падышла па сходах каля выхаду, узяла мяне пад ручку, і мы пад ручку, усміхаючыся, выйшлі і пайшлі да яе дыпламатычнага аўтамабіля і паехалі ў яе рэзідэнцыю. Я заставіў завяшчанне, заставіў менавіта ў гэтай спадарні амбасадар, што трэба зрабіць, калі штосьці са мной станецца. І гэты дакумент, рэчы, яна мне не вернула чамусьці. Вось трэба папрасіць, каб яна вернула, бо я жывы, са мной ўсё добра. Я насіў, памятаю, што з сабой падпісаны кантракт з адвакатам, які будзе мяне бараніць, і таксама лекі, які спатрэбяцца ў першую чаргу ў турме. Я рыхтаваўся да таго, што гэта можа адбыцца кожную хвіліну, кожную мінуту. Як гэта быць асабістым ворагам Лукашэнкі? Ён вас на працягу гэтых 5 гадоў згадваў і працягвае згадваць. Вельмі ж яму непрыемна. Ён разглядае гэта як нейкую асабістую здраду. Як вы бачыце эту сітуацыю? Ці не баіцеся з улікам таго, што Лукашенко ўвесь час вам пагражае? Я расчарую яго. Я маю да яго ненавісць з 1994 года. Хтосьці скажа, окей, вы ж працавалі ў гэтай сістэме. Але да, гэта была такая здрада свайму ўласнаму сумленню. І ніколі я да гэтага чалавека не ставіўся з прыязняў. Гэта была адаптацыя да той сістэмы, якой ёсць. Гэта тыя памылкі, з якімі цябе ўжо наканавана сваім лёсам жыць, але важна прызнаваць свае памылкі. Важна зрабіць з іх высновы і важна крочыць далей. І калі ты абрубаеш гэта ўсё, ты ідзеш далей, то ў цябе і не павінна быць канфлікту з сумленнем. Вось на сённяшні дзень я не шкадую свайго рашэння. У мяне было ўсё. У меня была добрая праца, вельмі добры заробак, дом, кватэра і гэтак далей. Але не пра гэта жа справа, абсалютна не пра гэта справа. Справа пра сумленне, справа пра тое, за што ты змагаешся. Чалавек, які з'яўляецца здраднікам нашай дзяржавы, нашай краіны, то ён з'яўляецца ворагам для краіны, для дзяржавы. Бо ён не дбае пра нацыянальныя інтарэсы Беларусі, ён дбае толькі пра свой прыватны уласны інтарэс. А калі я вораг для яго, што ж, гэта гонар.
Чаму ж не хапіла рашучасці ў нашых міністраў, чыноўнікаў, ва ўсіх, хто быў звязаны з дзяржавай? Чаму не так шмат людзей перайшлі на бок народу? Да, на той момант я быў былым міністрам, былым амбасадарам. Фактычна ўжо было ўзгоднена маё прызначэнне на пасаду амбасадара. У меня была размова 2 ліпеня з Макеем. Ён сказаў, што адразу пасля выбараў я з'еду на пасаду амбасадара. Я ўжо прайшоў там нават усе гэтыя працэдуры ўзгаднення. Гэта яшчэ раз, каб зразумець. То есть быў выбар застацца ў сістэме і далей паехаць амбасадарам у нейкую добрую краіну. Але не пра гэта была справа. Чаму не зрабілі іншыя? Я шкадую аб адным. Ведаеце, ў 2018 годзе была размова ў кабінеце Лукашенка аб магчымым мяне прызначэннем віцэ-прэм'ерам. Я шкадую, што ён не прызначыў мяне віцэ-прэм'ерам. Ну, хтось зараз скажа, ну тады б ты астаўся ў сістэме. Не. Вось калі б зышоў віцэ-прэм'ер, за віцэ-прэм'ерам магло пайсці больш. На той момант я быў былым міністрам. Шмат амбасадараў дзеючых зайшло. Давайте все-таки ўзгадаем. Гэта таксама робіць ім вялікі гонар, што яны гэта зрабілі. Вось раскол ён адбыўся. Ён проста адбыўся не ў той ступені, якой мы бы хацелі, каб гэта знішчыла гэты рэжым. Вось гэта не адбылося. Таму он сёння пагражае ўсім. Калі вы будзеце здраднікамі, вы павінны зразумець, якая да вас будзе адказнасць. Таму вось, напрыклад, і загінуў Дзеніс Сідарэнка, былы амбасадар у Германіі, які не прайшоў там іхнія праверкі. Не хапіла волі, не хапіла характару у тых міністраў, бо шмат каго я з іх ведаў, я не хачу сказаць, што яны такія прадэмакратычныя, але яны дзяржаўнікі. І я перакананы, што шмат з іх, хто таксама ўжо стаміўся ад Лукашэнкі. Можа, пытанне на той момант узросту майго, усё ж такі на той момант я яшчэ быў таксама досць маладым чалавекам. Выхаванне, можа, той перыяд, які я застаў у школе, гэта спрацавала. Яны больш сталейшага ўзроста былі. Не ведаю, такая Лукашенко хваліцца, вы ж усе там дзеці савецкай сістэмы. Можа, у іх савецкасці гэтай засталося, падпарадкаванасці да гэтай сістэмы. Можа, тое, што я працаваў за мяжой, а калі ты дыпламат, ты працуеш за мяжой, ты тым больш еўрапейскі краін, ты бачыш, што такое дэмакратыя, што такое дыскусія, што такое свабода слова, як можна вольна, свабодна і без нейкага пакарання выказваць свае думкі. Значыць, ты ўжо больш да гэтага гатовы. Але я думаю, што галоўнае, што мне заклаў, гэта мой бацька. Мой бацька, які быў таксама ў першыя гады адразу членам, сябрам Беларускага народнага фронту. Вось бацька мне ў гэта ўклаў у галаву, і гэта, я думаю, спрацавала ў 2020 годзе. Позна, але спрацавала. Вельмі шмат падзей адбылося за гэтыя 5 гадоў. Як вы іх асабіста ўспрымалі? І што дапамагала рухацца далей, нягледзячы ні на што? Маім жаданнем з'яўляецца справядлівасць для беларускага народа. Справядлівасць шматпланавая. Справядлівасць таму, што беларускі народ заслугоўвае таго, каб жыць у незалежнай дзяржаве. Беларускі народ заслугоўвае таго, каб жыць у свабоднай, вольнай, дэмакратычнай і еўрапейскай дзяржаве. Беларускі народ заслугоўвае справядлівасці у сувязі з тым, што той, хто здзейсніў злачынства, павінен быць пакараны. Калі мы на беларускай зямле не дачакаемся адказнасці Лукашэнкі і бліжэйшага яго акружэння, які здзейснілі злачынствы супраць беларускага народа, то я наўрад ці прадстаўляю добрую будучыню для нас усіх, для Беларусі як краіны, для беларускага народа. Справядлівасць павінна наступіць. І таму на гэта мы працуем кожнага дня. І я асцярожны, але аптыміст на тое, што гэтая справядлівасць будзе. І яна не за гарамі. І пра той цягнік ці самалёт да Гагі я буду ўзгадваць пастаянна, але я буду запраўляць яго топлівам. Я буду гэты вугель кідаць да гэтага паравоза, каб ён ўсё ж такі даехаў да Гагі разам з Лукашэнкам. Маёй матывацыяй з'яўляецца жыццё і лёс палітзняволеных, якіх я не магу забыць ні на одну хвіліну, таму што ты прачынаешся з гэтым і кладзешся спаць. У цябе ўж больш-менш усё добра. Цябе ёсць дзе спаць, ночыць, з'есці штосьці. Так сапраўды, на што тут можна скардзіцца? А яны пазбаўлены ўсяго. За іх волю і свабоду ты павінен змагацца. Але над усім гэтым, или пад усім гэтым базай з'яўляецца наша дзяржава, незалежнасць. Так я выхаваны, я настолькі быў шчаслівым юнаком, калі Верховны Савет яшчэ БССР прагаласаваў за дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце Рэспублікі Беларусь, калі было прыняты законы аб дзяржаўным сцяге бел чырвона-белым і пагоня стаў нашым гербам. Я стаяў на каленях перад радыёкропкай
Я пайшоў на плошчу тады, я хадзіў на першыя мітынгі, нават працуючы ў міністэрстве замежных спраў. Маладым аташэ я хадзіў на мітынгі пад чырвона-белымі сцягамі. У нашым доме, у нашай хаце заўсёды быў герб пагоня, які зрабіў мой бацька. Быў чырвона-белы сцяг. Это ведаюць усе. І дзяржава, якая сёння пад рызыкай знаходзіцца з-за гэтага узурпатара, гэта таксама тое, што мяне матывуе. Я ад гэтага не адступлюся. Вось проста, хоць я не ведаю, што рабіце, Лукашенко, што хочаш, можаш са мной рабіць. Я ад гэтага не адступлюся. Спачатку здавалася, што это будзе хуткі марш, але пазней выявілася, што это будзе доўгі марафон. Што б вы хацелі сказаць тым, хто адчайваецца, альбо выступае за перамовы з рэжымам, не мае сілаў, а хтосьці працягвае працаваць, як і вы? Я, калі быў маладым, я бегаў шмат. Па 5, 6, 7, 8 кіламетраў. Вельмі актыўна. Я ведаю, вот хто бегаў, можа, больш, ён разумее мяне, да? Што гэта даволі цяжка. Ёсць такі момант, калі ты бежыш, што становіцца цяжка і хочацца астанавіцца, не бежаць. Да? Але ў гэты момант вось трэба ўсё ж такі так узяць волю ў кулак. Вось кулак узяць і бегчы далей, бегчы. Бо ты не збягаеш, ты бежыш да мэты, бо ты хочаш дасягнуць гэтай мэты. Я ведаю. Я той чалавек, які ў жыцці дасягаў шмат. Шмат. Мне есть за што шкадаваць, пра гэта мы казалі сёння, але есть шмат у чым і ганарыцца. І палацы, і замкі, якія адноўлены ў Беларусі, і шмат фестываляў, які з'явілася ў Беларусі. Нават вечары вось апошнія ў Нясвіжы вялікага тэатра. Гэта мой праект, я яго прыдумаў. І вечары тэатра ў Шулі Радзівілу Нясвіжы. Это шмат кроць такіх, мне здаецца, прабачце, добрых спраў, якія я дасягнуў. Зараз больш вялікая справа. Але я ведаю, што мы зможам дасягнуць гэтай мэты. Я, Павел Латушка, змагу. Мы, усе беларусы, зможам. Кожны з нас зможам. Верце, волю ў кулак. Мы бежым да мэты. Вольная Беларусь, як вы яе бачыце? Як бачыце гэты пераход? У які бок адбудуцца змены? А вы ведаеце, калі мы кажам пра вольную Беларусь, мне чамусьці ўзгадваюцца беларускія палі, возеры, рэкі, я не ведаю, сонейка свеціць, бусел ляціць. Вось такая маляўнічы вобраз паўстае перад маімі вачыма. Вось для мяне гэта воля, свабодная Беларусь. Ну, калі мы пераходзім на палітычную ацэнку, да, таго, што адбудзецца, я бы вельмі хацеў, каб у Беларусі не было пасады прэзідэнта. Шчыра. Ну, калі б нават мы пагадзімся ўсе разам, і ў Канстытуцыі гэта будзе прапісана, няхай гэты прэзідэнт будзе амбудсменам, упаўнаважаным па правах чалавека, бо той, хто сёння ўзурпаваў гэтую пасаду, столькі зрабіў злачынстваў і дрэннага для правоў беларусаў у Беларусі, няхай менавіта гэты чалавек на пасадзе прэзідэнта будзе гарантам таго, што гэтыя правы ніколі не будуць парушацца. І практычна больш ніякіх паўнамоцтваў яму, проста ніякіх. Усе паўнамоцтвы павінны быць у парламента і ўрада. І парламент будзе фарміраваць урад. І каб гэта была змена ўлады, сістэмная і пастаянная, праз парламенцкую рэспубліку. Спадзяёмся. Дзякуй вялікі.